Добрага ранку. Усім салют. А дзе Кася? Чаму я не чую яе коронныя фразы? Не ведаю, збіралася быць, але чамусьці затрымліваецца. Бягу, не вітайцеся без мяне. Не бяжы, Кася, мы пачакаем. Не хвалюйся. Ой, рады вітаць вас у нашым добраранку. Фух, паспела. Кася, а ты чаго спазняешся? Не спазняюся, а затрымліваюся па вельмі уважлівай прычыне. І што гэта за прычына, цікава даведацца? А я адну цацку шукала. І што ж за цацка, без якой ты з самай раніцы не магла абысціся? А вы здагадайцеся, што я шукала? А як мы можам здагадацца? Ну, па маіх падказках вядома. Добра, мы згодныя так пагуляць. І вы, сябры, уважліва слухайце падказкі ад Касі і гуляйце з намі. Ну, добра, я вам зараз верш-падказку пра цацку прачытаю. Адшукаць такога сябра трэба шмат шляхоў прайсці, бо такіх у цэлым свеце больш нідзе нам не знайсці. Усё таму, што ён не птушка, і не тыгр, не квакушка, і не коцік, не шчаня, не цяля, не ваўчаня. Ён здымаецца ў кіно і вядомы ўсім даўно. І пазнаць яго не цяжка, ён завецца... Ой, якая цудоўная загадка. Сябры, усе здагадаліся? Калі ўсе ведаюць адказ, давайте разам назовем, хто гэта. Я паўтару апошні радок. А вы разам скажаце адгадку. І пазнаць яго не цяжка, ён завецца... Чабурашка! Сапраўды, гэта чабурашка. Вы правільна адгадалі. І вось вам наш герой. Патап, дапамажы. Ой, так, Вось. Вось ён, сябар усіх дзетак. Гэта яго я ўсю раніцу шукала. У нас так много цацак, аказваецца. Вельмі складана было знайсці менавіта чабурашка. а навошта ты яго шукала? І чаму на ім бант? А вы зноў здагадайцеся. У нас сёння нейкая раніца загадак атрымліваецца. А што ў гэтым дрэннага? Нічога, будзем гадаць. У чабурашкі сёння нейкае свята. Бінга, разумнік! Дзень нараджэння? І гэта правільны адказ. Віншуйце абаяльнага, плюшавага сябра з днём нараджэння. Віншуем! Кася, а ты ведаеш, хто прыдумаў чабурашку? І чаму яго дзень нараджэння адзначаецца менавіта сёння? Не ведаю. Я проста прачытала пра свята чабурашкі. І яшчэ бантик яму завязала. А інфармацыю шукаць – гэта твая справа, Лесік. І я з задавальненнем яе адшукаю. Тады я за камп'ютарам, а вы з дзеткамі пакуль мульцік паглядзіце. Добрая прапанова, глядзім. Якая цікавая гісторыя чабурашкі, скажу я вам. Для тых, хто толькі што да нас далучыўся, нагадваем, сёння адзначаецца дзень нараджэння чабурашкі. Гэта я. Я прачытала пра гэта першай і ўсім расказала. А я знайшоў, чаму свята чабурашкі адзначаецца менавіта сёння і гатовы расказаць вам. Давай, расказвай, разумнік. Чабурашку прыдумаў дзіцячы пісьменнік Эдуард Успенскі 55 гадоў таму. Аўтар сам расказаў на сустрэчы з дзеткамі, што абаяльны пухнацік нарадзіўся 20 жніўня. А тое, што чабурашка прыплыў да нас з далёкай краіны ў скрыні з апельсінамі, аўтар таксама прыдумаў? Эдуард Успенскі расказваў, што на здымках у порце Адэсы... Порт – гэта месца, куды прыплываюць караблі з людзьмі і грузамі. Менавіта так, Кася. Дык вось, аўтар чабурашкі зацікавіўся тым, як прывозяць да нас бананы. Ён адкрыў скрыню з бананамі, а на спелых пладах сядзеў хамелеон. Нічога сабе! І аўтар напалохаўся? Здаецца, не. Затое прыдумаў, што так да нас з далёкай краіны можа прыплыць невядомы пухнаты звярок з вялікімі вушамі, так? Так, Патап. Толькі бананы аўтар замяніў на апельсіны. А імя чабурашка хто прыдумаў? Гэта таксама цікавая гісторыя. У Эдуарда Успенскага была адна знаёмая маленькая дзяўчынка. Яна яшчэ не вельмі добра ўмела хадзіць. І калі чарговы раз упала, сама пра сябе сказала, што зноў чабурахнулася.
І аўтару так спадабалася слова, што ён назваў свайго героя Чабурашкам? Менавіта так. У кнізе Чабурашка, калі яго знайшоў кракадзіл Гена, таксама ўвесь час падаў. Чабурахаўся, значыцца? Так, праз 2 гады пасля выхаду кнігі «Кракадзіл Гена» і яго сябры з'явіўся мульцік, і героі Успенскага сталі вельмі папулярнымі. Іх полюбілі менавіта ўсе? Яшчэ як! Героям казачнай аповесці усталявана некалькі помнікаў. Ёсць музей гэтага цудоўнага вушастага персанажа. А ў 2016 годзе Чабурашка паляцеў з касманаўтамі на касмічным караблі «Саюз-МС». Ого! Чабурашка пабываў у космосе, здзейсніў мару ўсіх хлопчыкаў. І многіх дзяўчынак, між іншым. Кніжкі пра прыгоды Чабурашкі пераклалі на розныя мовы, і ў яго з'явіліся новыя імёны. Назаві некалькі. З задавальненнем. Па-англійску Чабурашку завуць Топал, па-нямецку Плумс, па-фінску Муксіс, па-шведску Друтен. Якія розныя імёны, але ўсе мілагучныя і абаяльныя. 20 гадоў таму з Чабурашкам пазнаёміліся японскія дзеткі і дарослыя. І ім таксама спадабаўся наш добры знаёмы? Так, яны назвалі яго Тэбура. І японскія аніматары знялі свае мультфільмы пра сяброў з кніжкі Успенскага. Хлопчыкі і дзяўчынкі, калі Чабурашка падабаецца ўсім у свеце, а вы яшчэ не прачыталі кніжку пра яго, гэта абавязкова трэба выправіць. Пакуль ідуць канікулы, заплануйце з сябрамі прачытаць пра прыгоды Чабурашкі і яго сяброў. Вам абавязкова спадабаецца. А пакуль давайце павіншуем яшчэ раз Чабурашку з днём нараджэння. І падорым яму і ўсім дзеткам цікавы ранішні мультфільм. Ой, хлопчыкі, а вы не ведаеце, на вуліцы сёння будзе спякотна? Магчыма, і так. Ой, мне сорамна сказаць, але я крыху стамілася ад спякоты. Мне ўжо і марожанае не дапамагае, і вадзічка прахалодная. Хочаш, каб хутчэй надышла восень? Не хачу. Я канікулы люблю, і мне падабаецца, калі цёпленька. А вось калі спякотна, не вельмі. Але ў цябе ёсць галаўны ўбор, вада і марожанае, каб ахалоджвацца. Кася, да таго ж у нас яшчэ зусім не спякотнае лета. Калі параўнаць нашыя тэмпературы з тымі, якія бываюць летам у пустынях... Але ж у пустынях мала хто жыве. А тыя, хто жывуць, як прыстасоўваюцца да спякоты? По-рознаму, але вельмі цікава. Расказаць? Я якраз пра гэта чытаў. Раскажы, вядома. Адсутнасць вільгаці прымушае насельнікаў пустыні прыстасоўвацца да жыцця самымі разнастайнымі спосабамі. Напрыклад, яшчарка-малох. Ой, якая яна, на кактус падобная. Яна так выглядае таму, што збірае вільгаць па верхняй скуры. Нічога сабе, і як гэта ў яе атрымліваецца? Складана. Уся вадкасць, якая трапляе на скуру малоха, сцякае праз мікраскапічныя каналы паміж лускавінкамі ў пашчу яшчаркі. Ого, цэлая сістэма. У адмыслова засушлівы час яшчарка закопваецца брухам у вільготны пясок, здабываючы вільгаць ужо з яго. А я ведаю, хто таксама прызвычайваецца да жыцця ў пустыні. Гэта вярблюд. Правільна, Кася, самая вядомая пустынная жывёла вярблюд. Ён можа перасоўвацца па пяску нават у самую моцную спёку. Гэта табе не нашае лета, Кася. Горб вярблюда мае запас тлушчу, які пры патрэбе ператвараецца ў ваду. Менавіта дзякуючы гэтаму вярблюды могуць 30 дзён жыць без піцця. Але яны шмат п'юць, калі дабіраюцца да вады. Яшчэ як шмат. Вярблюд можа выпіць 100 літраў за 10 хвілін. Вось гэта хуткасць. Пустынны скарпіён здабывае ваду з ежы, а яго жорсткі панцыр перашкаджае выпарэнню вады з арганізма. Калі ежа адсутнічае на працягу доўгага часу, скарпіён можа галадаць цэлы год ці нават даўжэй. Так, гэта ўсё вядома і вельмі цікава, але ад вашых размоў мне захацелася піць і есці адначасова. Вельмі моцна. Таму я на кухню, а вы пакуль уключыце дзеткам чарговы мультфільм. Усё! Усе згодныя, глядзім. Надышоў час развітвацца.
Прачытайце, калі ласка, з сябрамі пра прыгоды Чабурашкі у яго сёння дзень нараджэння. Пагуляйце на вуліцы, пакуль яшчэ ёсць вольны час і надвор'е добрае. Дзяўчынкі, пачынайце падбіраць нарады, якія вы апранеце ў школу. Гэта важная справа. Займайцеся тым, што вам падабаецца. Толькі давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!